Паліклінікі перапоўненыя хворымі, шпіталям змяняюць профіль пад кавідарыі. Беларусы заўважылі і прысылаюць нам інфармацыю пра тое, што, падобна чарговая, моцная хваля каронавіруса накрыла нашу краіну. Пры гэтым у беларускага міністэрства аховы здароўя статыстыка практычна не мяняецца. Сёння ведомства увогуле не спяшалася апублікаваць актуальную статыстыку захворванняў. Улады таксама не б'юць у званы і нават наадварот заклікаюць людзей на масавыя імпрэзы. Лекары такім падыходам абураюцца. Захваральнасць расце, перапрафілююць больніцы, а баль працягваецца. Давайте адзначаць дзень гораду, бегаць паўмарафоны, праводзіць славянскія базары. Самы час жа пандэмія. Я не спрабую дастукацца да ўлады. Я просто хочу спытаць чалавека, які сядзіць у крэсле міністра аховы здароўя нашай шматпакутнай радзімы. Як вы можете хлусіць дзень за днём? Вы, Дмітрый Леонидович, абавязаны ахоўваць здароўе людзей. Як вы можете глядзець без болю і сораму на справу вашых рук? На вашым сумленні жыцці тысяч людзей, смерці ад ковід растуць, пакуль вы нічога не робіце, дрыжучы за сваё крэсла. І не па 10 на дзень. Трэба быць поўным ідыётам, каб паверыць у праўдзівасць афіцыйных звестак і ў эфектыўнасць нацыянальнага шляху барацьбы з COVID-19. Вакцынацыя ў краіне ідзе павольнымі тэмпамі. На момант рыхтавання выдання статыстыкі ад Мінздароўя не было. Тым часам медыкаў змяшчаюць за краты. Не выйшла на волю затрыманая напярэдадні доктарка Магілёўскай абласной дзіцячай бальніцы Марыя Ляпёшкіна. Марыя Ляпёшкіна мела дачыненне да тэлеграм-чату «Медзікі з народам Магілёв». Тэлеграм-канал «Губопік» паведаміў пра захоп гэтага чату, хоць ён і не ўваходзіў у спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў Міністэрства інфармацыі. Прычына затрымання Ляпёшкінай дакладна невядомая. Калегі апісваюць яе як вельмі добрага хірурга. Дмітрый Баскаў стаў сенатарам. Гэта будзе пэўным кар'ерным узлётам у такім маладым узросце, сказаў трэнеру сваёй хакейнай каманды Александр Лукашенко падчас прызначэння. Думаю, што за час працы ў Сенаце краіны вопыту палітычнага назапасіш. Патрыятызму ў цябе хапае, адданасці Беларусі ў цябе праз край, дай Бог кожнаму. А далей ужо твая справа вызначацца, як быць далей. Гэткім прызначэннем Лукашенко кампенсуе Баскаву страту ягоных спартовых пасадаў, старшыні Беларускай федэрацыі хакею і чальца рады дырэктараў кантынентальнай хакейнай лігі, без якіх Баскаў застаўся праз 5гадовую дыскваліфікацыю ад міжнароднай федэрацыі хакею. Акрамя актыўнасці ў спорце, Баскаў займаўся пераследаваннем апанентаў рэжыму. Яго звязваюць з забойствам жыхара плошчы Пераменаў Рамана Бандарэнкі. Нічога не выправілі. 5 дзён ідзе брудная смярдзючая вада з нейкімі кавалкамі, якія застаюцца ў ванне. Выкарыстоўваць яе немагчыма, скардзяцца жыхары Шабаноў. Прогноз от диспетчера Менского водоканала гучить несутешально. Производим промывки, ухудшение связано с повреждением на водопроводных сетях. В ближайших день-два качество должно улучшиться. И ржавая вода у Шабанах цячэ з кранаў яшчэ з выходных. Беларусы працягваюць забіраць валютныя ўклады з банкаў. З пачатку года валютныя дэпазіты фізічных асобаў зменшыліся на 750 мільёнаў долараў. Гэткую статыстыку падае Нацыянальны банк. На дэпазітах засталося менш за 4 мільярды долараў. Наяўныя ж грошы ў абароце зменшыліся на 9 мільёнаў 400 тысяч рублёў, да амаль 4,5 мільярдаў рублёў. Да, гэта ёсць два чыннікі. Першы – гэта тое, што абставіны складваюцца не на карысць беларускіх банкаў. Увесь час прыходзіць інфармацыя аб абмежаваннях аперацый, якія робяць заходнееўрапейскія банкі з беларускімі. І таму ёсць такі вельмі натуральны страх, што можа нешта здарыцца з гэтымі дэпазітамі. Але ёсць і іншая прычына, бо інфляцыя расце, і людзям банальна не хапае грошай. У самім жа Нацбанку сітуацыю ў банкаўскай сферы ахарактарызавалі як устойлівую, хаця раней гучалі заявы, што аток дэпазітаў нясе пагрозу фінансавай стабільнасці і ліквідацыі банкаў ды абмяжоўвае магчымасць выдаваць крэдыты. Памылка маладосці. Міс Беларусі Дар'я Ганчарэвіч прызналася, што шкадуе пра свой удзел у бел-чырвона-белай фотасесіі. Я трапіла ў гэтую сітуацыю цалкам выпадкова. Мне тады ледзь споўнілася 17 гадоў. Моя знаёмая, дызайнер, з якой я супрацоўнічала ўжо некалькі гадоў, запрасіла мяне ў чарговы праект. Я ёй цалкам давярала, але, мабыць, дарма. Гэта не было праявай маёй грамадзянскай пазіцыі, а было выкарыстаннем мяне ў сваіх радыкальных намерах. 18гадовая Дар'я Ганчарэвіч атрымала на выходных не толькі тытул «Міс Беларусь» ды пуцёўку на міжнародны конкурс прыгажосці, а таксама новы пазадорожнік.
На гэты момант у мяне ўсё, а 17-й гадзіне прэзентую спадарству навіны замежжа ў скароце. Да сустрэчы ў эфіры.